Доўгі тэрмін у турме. У такой сітуацыі зараз у Беларусі можа апынуцца любы. Як удзельнік масавых мерапрыемстваў, так і менш актыўны чалавек, напрыклад, за свае выказванні ў соцсетках, або той, хто апынуўся ў няўдалым месцы. Як жа жывецца зараз у беларускай турме? Як за кратамі адносяцца да палітычна зняволеных і якім чынам улады ціснуць на зэкаў, як апошнія з гэтым спраўляюцца, а таксама якія лайфхакі прыдумляюць зняволеныя для таго, каб выжыць у калоніі. Меня зовут Ольга Ратмирова, і ў сённяшнім выпуску перадачы «Шчыра кажучы» мы зірнем на беларускія месцы зняволення вачыма тых, хто там сидзеў, і тых, хто там працаваў. Белорусские тюрьмы, они направлены прежде всего на унижение человека. Его там по кругу пустили, и сделано было однозначно с подачи и с ведома тюремного начальства. Наручники, дубинки, карцера – это все законом предусмотрено. Афіцыйнай статыстыкі аб колькасці чалавек, якія ў Беларусі на дадзены момант знаходзяцца за кратамі, няма. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» на 1 кастрычніка 2018 у месцах пазбаўлення волі знаходзілася 32,5 тысяч чалавек. Гэта пры тым, што на пачатак 2015 ліміт па іх напаўняльнасці быў толькі на 3 тысячы больше. То бок месцы пазбаўлення волі ў краіне практычна цалкам запоўнены. Например, когда ты заезжаешь в следственный изолятор, то есть ты первым делом попадаешь на сборку, она же там карантин, и там 40 человек, к примеру, 30-40 набьется, и вы там сидите до 7 дней, то есть там нет ни кровати, ничего, там бетонный пол и одна такая сцена общая из досок, помост такой, и в ней там в повалку спят по очереди, крысы бегают огромные из унитаза вылезают. Паводле міжнароднай базы World Prisons Brief, Беларусь трапіла ў еўрапейскія лідары па колькасці зняволеных, заняўшы ў сусветным рэйтынгу 21 месца з 223. Але гэта без уліку тых, хто папаў за краты пасля прэзідэнцкіх выбараў. Як змянілася гэтая статыстыка пасля апошніх палітычных падзей у краіне, можна толькі здагадвацца. Між тым, у беларускім крымінальным кодексе няма палітычных артыкулаў, але праваабаронцамі на дадзены момант палітычнымі зняволенымі прызнаныя каля 300 чалавек. В Горках были многие политические заключенные, и Дашкевич там был, и многие-многие другие, и администрация учреждения при помощи там своих карманных блатных каких-то пыталась им и петушиные такие эти вопросы повесить, их и отсаживали, они отдельно ели, то есть были у них по поводу низкой ориентации социальной вопросы, да, которые им подкидывали, опять же, вот блатные, которые просто вскормленные вот администрацией лагеря. Былы зняволены, які сядзеў у якасці так званага асматрящего, па асабістым прычынам ён не пажадаў паказваць свой твар, распавядае, чаго не варта рабіць за кратамі, каб не потрапіць у паніжаны статус. Нужно избегать всяческих рассказов о себе, своей личной сексуальной жизни, это раз, это никого не касается. Во-вторых, нельзя убирать в смысле на зоне нельзя мыть парашу, нельзя брать чужие вещи, нельзя работать на администрацию. Естественно, нельзя ругаться матом, потому что в любом обществе матом нельзя ругаться. Тебя просто подтянут за слова и все. У Беларусі месцы пазбаўлення волі дзеляцца на некалькі відаў. У калоніях-паселішчах людзей утрымліваюць без аховы, але пад наглядам. Хімія – выпраўленчая установа адкрытага тыпу. Калонія – гэта так званая зона з баракамі ды атрадамі, самая распаўсюджаная ў Беларусі месца адбыцця пакарання. Зараз у краіне 15 папраўчых калоній і адна для непаўнагадовых. Больш жорсткія ўмовы ў турме, зняволеных утрымліваюць у закрытых памяшканнях на працягу ўсяго дня з невялікім выхадам на шпацыру турэмны дворык. У Беларусі 3 турмы – у Горадні, Магілёве і Жодзіне. Яшчэ ў краіне існуюць следчыя изолятары, дзе ўтрымліваюць падазраваных у злачынстве на час следства і суда. У Беларусі 6 следчых изолятараў у Брэсце, Гомелі, Бабруйску, Віцебску, Баранавічах і Менску. Изолятары часовага ўтрымання выкарыстоўваюцца ў асноўным для ўтрымання падазраваных у здзейсненні злачынства. Быль могу рассказать, вспомнил сейчас. Один был заехал он у меня в секции, жил в колонии, такой дед, ему было там лет 55, допустим, да. Он заехал за педофилию, он был каким-то директором кружка какого-то там при школе или где, короче, и он совращал малолетних, там, мальчиков, не знаю, там. И вот дали ему срока лет 15, наверное, и он заехал, и его там по кругу пустили на промзоне, причем все это было сделано малолетками в основном, и, такими молодыми осужденными, у которых секса давно не было, да,
И сделано было однозначно с подачи и с ведома тюремного начальства, потому что в той зоне, где я был, каждый чих контролировался, и сами бы они не рискнули это сделать. Яшчэ адзін наш суразмоўца Алексей Загорын, вядомы як Сіроп і былы ўдзельнік гурта Ляпіс Трубецкой, распавядае, як у абыход супрацоўнікаў мест пазбаўлення волі магчыма набыць за кратамі неабходныя рэчы ці перадаць ліст. Я сейчас даже постараюсь это изобразить. Вот. Я в этой камере нахожусь, ты находишься в этой камере. Мне нужно тебе передать какое-то письмо. Я его написал, стучу там в стеночку тебе, тук-тук-тук-тук-тук, вызываю тебя, ты там что-то там такое. Я говорю, ну давай сработаемся. Есть специальная система стуков. Там 2 раза это приготовиться или живо, это уже дома. 1 раз, если стукнули, это отбой. 3 раза это надо тянуть. В общем, один человек вытаскивает такую палку в окно, другой кидает нитку из другого окна уже, из соседнего. Эту нитку ловят, ее затаскивают, и все, получается такая веревочка. Эту веревочку уже тягают туда-сюда вместе с письмами. Если же по каким-то причинам эти веревочки нельзя таскать, то есть панорама, так называемая. Это туалет, либо умывальник, стейки, они все-таки одни там на много этажей. Тоже откачивается вода, и те же самые веревочки туда идут. Причем не только веревочки, не только письма, но и всякие продукты питания отправляют друг другу. Таксама Сіроп, які ў суме правёў за кратамі 17 гадоў, дзеліцца сваімі назіраннямі наконт таго, што з часам супрацоўнікі месцаў пазбаўлення волі пераймаюць звычкі зэкаў. Те, кто работает, уже не год и не 2, они сами уже становятся как зэки. Где-то у них даже ценности такие же становятся. Там где-то вот какая-то пачка макаронов, там пачечка печенья. Их, в общем-то, даже можно коррумпировать вот этими вот вещами, там какими-то хорошими сигаретами. Там за пару пачек хороших сигарет он может тебе пойти на какие-то уступки. Допустим, не записать тебе нарушение какое-то. Дарэчы, калі падаецца, што ў Беларусі сядзяць толькі мужчыны, то гэта не так. Наша краіна займае першае месца ў Еўропе па колькасці зняволеных жанчын. Паводле той самай міжнароднай базы World Prisons Brief, ад усіх зняволеных у Беларусі гэты паказнік складае амаль 11%. З краінаў суседзяў найбольш наблізіліся да нас Латвія 8,5% і Расія 8,2%. У Польшы і Літве гэты адсотак трохі большы за 4,5%, ва Украіне меньше за 4%. Я считаю, что женщины в тюрьме вообще нет. Ты больше не чувствуешь себя женщиной, потому что ты разгружаешь машины, постоянно носишь какие-то тяжелые вещи, ты не можешь нормально помыться, ты постоянно плохо выглядишь. Мне очень повезло, я находилась в отряде, то есть в котором, там был туда спецотбор, да, и даже такой есть. Туда селили исключительно всех нормальных, адекватных, которые вели до этого нормальный образ жизни. Наши суразмоўцы адзначаюць у большай ступені жорсткія савецкія ўмовы ў беларускіх месцах пазбаўлення волі. Але Сергей Паўловіч, вядомы і па-за межамі Беларусі кіберзлачынца, які правёў за кратамі 10 гадоў і цяпер вядзе свой YouTube-канал, кажа: падчас сваёй блогерскай дзейнасці чуў, што жорсткасцю славятся не толькі айчынныя месцы пазбаўлення волі. Знаете, я когда был в глубоком Беларуси, вторая по худшести тюрьма в стране, не тюрьма, а исправительная колония после горок, но тоже очень-очень плохая. И приезжал один мальчик из России, которому глубокая раем показалась. То есть представьте, в какой тюрьме он сидел в России. В то же время у меня в России один приятель сейчас сидит. У меня сейчас свадебный стол был несколько дней назад, а он отмечал день рождения в этот же день. И его стол в колонии был не менее богатый, чем мой свадебный, скажем так. Потому что у него хватает денег, чтобы там обеспечить себе какие-то определенные блага. Там и икра, и фрукты всевозможные экзотические были, и чего там только не было. Поэтому как попадешь? То есть черных тюрем таких где администрация не дурит себе голову, да, по пустякам, становится все меньше. В Беларуси их, можно сказать, вообще практически нет. Василь Семашко, беларускі журналіст і фотограф, сядзеў як у беларускай турме за хулиганство, так и у немецкой за крадеж. Белорусские тюрьмы, они направлены прежде всего на унижение человека.
То есть специально создаются откровенно скотские условия. В немецких тюрьмах так. У них тюрьма это является частью города, наверное, даже частью европейской цивилизации. Поэтому довольно интересно, когда обитатели тюрьмы, заключенные, с детства знакомы с работниками тюрьмы. То есть отношения приятельские, но не понебратские. Относятся в основном каждый друг к другу уважительно. Здравствуйте, до свидания, доброе утро. Это в порядке вещей, когда надзиратель говорит, и ему заключенный отвечает так же. Отсыпался, читал книги. Например, в тюрьме Нюрнберга библиотека. Там книги на 21 языке. У шматлікіх беларусаў відавочна склаўся стэрэатып, што ў месцах пазбаўлення волі ўжываюць за лішні гвалт і жорсткасць у адносінах да зняволеных. Але вось былы начальнік СІЗА нумар 1 Олег Алкаев лічыць такую думку перабольшанай. Насилие предусмотрено законом. Наручники, дубинки, карцера – это все законом предусмотрено. Это не самодеятельность администрации. То есть и там жесткие требования выполнения. Со стороны, конечно, это выглядит, может быть, неприемлемо, жестоко. Но я скажу, что в колонии гуманизма может быть даже больше, чем в армии на первом году службы, когда свои над своими издеваются. Там нету надзирателей. Свои над своими, солдат над солдатом. Еще как издеваются. В колонии этого, кстати, нету. Там пресекается самими осужденными и администрацией. Пра тое, як у турме адносяцца да палітычных зняволеных, якое там стаўленне да беларускай мовы, за што могуць апусціць і згвалтаваць, каго паважаюць на зоне, а каго не, мы паразмаўлялі з былым палітзняволеным Тимофеем Дрончуком, які правёў за кратамі каля году. Ён быў асуджаны за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі партнерства, якая займалася назіраннем на выбарах. Якое стаўленне было да вас, як да палітычна зняволенага? Я не ведаю, наколькі гэта можна назваць глобальнай паўнавартаснай тэндэнцыяй у прынцыпе па краіне, але да мяне стаўленне паўсюль было, я б сказаў, зараз шыкоўнае. Праблемы, безумоўна, былі, але гэта былі праблемы хутчэй ужо чалавечыя, чым з-за майго статусу. То есть у адной са смен да мяне увесь час была прэтэнзія за беларускую мову. То бок лісты я пісаў па-беларуску, а у старэйшай смены мусіць працаваць і цэнзарам. То бок асобнага цэнзара ў амерыканцы няма, і ён мусіць кожны вечар перад тым, як разнесці гэтыя лісты па камерах, іх прачытаць. Яго з беларускай мовай было вельмі не вельмі. Ён злаваўся ўжо з-за гэтага. Акрамя таго, большую частку лістоў па-беларуску мне пісаў бацька, у яго такі даволі пісьменніцкі, журналісцкі почерк, які складана, мабыць, чалавеку невопытнаму разбіраць, плюс яшчэ беларуская мова. Таму гэты чалавек некалькі разоў прад'яўляў мне прэтэнзіі, што пішы ўжо па-рускі, да. Па-чалавеческі. Да, прыкладна так. Некалькі разоў да мяне проста не даходзілі лісты, і я разумеў, што гэта ён іх не прапусціў, я на яго пісаў скаргі кіраўніцтву СІЗА. Ну і, адпаведна, у нас чалавечыя адносіны былі так сабе. Але яны хутчэй на нейкім такім паветраным узроўні адчуваліся. І пасля я трапіў у камеру для тых, хто ўжо асуджаны. То бок я быў у камеры не звычайнай, а там, дзе ўжо ўсе людзі, якія атрымалі тэрмін і чакаюць альбо разгляду касацыйнай скаргі, альбо адпраўкі ўжо ў калонію. І гэта зноў-такі катэгарычна рознілася з амерыканкай, таму што гэта, у прынцыпе, вялікая камера, напрыклад, на 18 месцаў, калі лічыць па нарах, а ўсяго там было, калі я туды трапіў, чалавек 30, напэўна. Для мяне гэта было, як мінімум, вельмі нечакана. Я прывык у такіх умовах у амерыканцы то з 2, то з 3 сукамернікамі, а за паўгады, у прынцыпе, адвык ад людзей, ад вялікай іх колькасці. І калі я зайшоў у гэтую камеру, для мяне гэта было вельмі нечакана. Якія правілы можна парушыць вось проста так, выпадкова? Асноўнае, з-за чаго могуць, так сказаць, дакалупацца і могуць чалавека апусціць, гэта абсалютна рэальная сітуацыя, якая перыядычна здараецца ў розных камерах. Гэта такія адкрытыя размовы пра секс, пра асабліва аральны секс. Я сутыкнуўся менавіта вось з такой сітуацыяй, калі чалавек, думаю, што ён знаходзіўся яшчэ ў глыбокім стрэсе. Ён у гэтую камеру трапіў не з іншай камеры, а з суда. То бок такое бывае, калі чалавек на падпісцы аб невыездзе, судом яму даюць тэрмін, і ён адразу трапляе ў гэтую камеру.
Вось ён прыйшоў, яшчэ не адаптаваўся, пачаў размаўляць, якраз яго і пасадзілі за тое, што ён быў недзе на шашлыках з дзяўчынай. Там былі нейкія іншыя хлопцы-дзяўчаты, яны напіліся, ён шампуром некага параніў выпадкова. І вось з гэтай тэмы яго пачалі размаўляць, а што з дзяўчынай, а што ты з ёй рабіў, а калі, а як, а што. І ён дастаткова шмат сказаў лішняга і вось скончылася тым, што яго апусцілі так. І вы гэта назіралі? Не зусім назіраў, гэта адбывалася, напрыклад, за, не ведаю, як гэта назваць, за шырмачкай, якая так званы туалет у камеры прыкрывае. Але гэта, можна сказаць на вачах, да. Ці спрабавалі да вас нейкім чынам дачапіцца? Памятаеце што-небудзь такое? Справакаваць? Што дачыцца калоніі, то адміністрацыя калоніі мяне адразу папярэдзіла, што калі я сябе буду добра паводзіць, то да мяне не будзе ніякіх прэтэнзій, што яны ведаюць, хто я такі, у іх ёсць пэўныя указанні на мой конт, і яны толькі зацікаўлены ў тым, каб я спакойна сидзеў, пакуль мяне не адпусцяць. У камеры ёсць людзі па катэгорыям, якія там нехта забойца, нехта за крадзеж, а нехта палітзняволены. Дык вось як гэта катэгорыя вылучаецца сярод астатніх і ці ёсць да яе нейкае асабістае стаўленне? Мне здаецца, што гэта больш індывідуальнае пытанне, чым катэгарыйнае. То бок, мне пашанцавала, як палітзняволенаму трапіць у адну хату, там, дзе я знайшоў больш-менш паразуменне з усімі людзьмі. Пасля гэтага я трапляў яшчэ ў іншую таксама асуджанку, мяне пераводзілі на 4-й паверх, абсалютна такая ж па статусе камера, проста з іншымі людзьмі. Там я таксама знайшоў з імі добрыя стасункі, можа быць таму, і чаму я кажу пра індывідуальнасць, што я вучыўся тады на міжнародным праве ў ЕГУ, умеў пісаць касацыйныя скаргі. І гэта вельмі хутка разляцелася па валадарцы, і мне, як мінімум, разоў 5 прасілі напісаць касацыйную скаргу іншым камерам. І нават я паспеў атрымаць мянушку, там, юрыст з 93-й, здаецца, камеры. Выйшлі вы ў звычайнае жыццё, што з сабой забралі? Ці ўсё там пакінулі? Якім чалавекам вярнуліся да хаты? Нават многія знаёмыя, не толькі я сам, а многія знаёмыя заўважылі, што для мяне гэта як быццам бы за адзін дзень усё прайшло. Таму што у параўнанні з маім калегай па партнёрству і па турме з Мікалаем Астрейкам, па назіранні многіх інтэрв'ю вельмі розніліся. То бок, ён выйшаў і расказваў усялякія жахі, праўдзівыя, безумоўна, то есть гэта кожны чалавек рэальна індывідуальна ўсё ўспрымае. І я разумею, што ў яго гэта проста нейкі час трымалася. І калі б у мяне бралі інтэрв'ю падчас таго, як я там знаходзіўся, то хутчэй за ўсё я распавядаў бы з ягонай рыторыкай, што да, ўсё жахліва і нічога добрага ў турме, безумоўна, няма. Але як толькі я апынуўся на свабодзе, прыняў ванну, убачыў сына, у мяне нарадзіўся сын, пакуль я сидзеў, там паеў баршча. Праз паўдні мне здавалася, што гэтага нічога не было, і я з усмешкай, са смехам і абсалютна пазітыўна распавядаў пра тое, што там было усе гэтыя 10 з паловай месяцаў. Дзякуй вялікі за шчырую гутарку. Дзякую вам за размову. Кіраўнік Цэнтра сацыяльных і эканамічных даследаванняў Кейс Беларусь Серж Наўроцкі раней заяўляў, што па яго падліках у Беларусі сярэдні тэрмін утрымання пад вартай складае болей за 6 гадоў, а дзяржаве ўтрыманне ўсіх зняволеных у год абыходзіцца ад 40 да 50 мільёнаў долараў. Пры гэтым некаторыя з нашых суразмоўцаў адзначалі, што беларуская крымінальна-выканаўчая сістэма састарэла і не выконвае сваёй выхаваўчай функцыі. Лічваючы гэтыя тэрміны вельмі вялікія, трэба казаць, людзі наадварот і крыміналізуюцца, і псіхалагічна цяжкія траўмы маюць, калі выходзяць. Недарэмна ж вялікае пытанне пра рэсацыялізацыю ставіцца і падымаюцца перыядычна, што нават закон адмыслова трэба пра рэсацыялізацыю. Я люблю іншым ставіць задачы, але ў такім выпадку я ўсё ж такі не магу не спытацца. А чым вы займаецеся гэтыя 6-7 гадоў, пакуль ён там знаходзіцца? Яшчэ нейкая рэсацыялізацыя патрэбна. На жаль, выпраўленчая функцыя яе
я дозволю себе сказать, я просто на отсутничаю. Это покарание цалкам и только. Гэтую выснову падмацоўвае і афіцыйная нацыянальная статыстыка. З усіх асуджаных у 2019 годзе 43% людзей ужо не ўпершыню паўставалі перад судом. Для параўнання, ў Расіі за летась рэцыдывісты здзейснілі траціну ад усіх злачынстваў. Узровень паўторна ўчыненых злачынстваў ва ўкраіне таксама меншы, чым у Беларусі, каля 30%. Чарговыя доследы з допытамі інсайдераў вы можете паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату ў Ютубе ды сацыяльных сетках.